Вітаю! Гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца, Наста Печанькова. Тысячы украінскіх дзяцей могуць быць на тэрыторыі Беларусі. Паводле ўпаўнаважанага ў правах чалавека ва ўкраіне Дмытра Лубінца, пазней іх дэпартуюць у Расію. Для іх Беларусь гэта такі дадатковы чыннік таго, каб прыхаваць інфармацыю аб дэпартаваных украінскіх дзецях. Паводле маёй інфармацыі, яны ўвесь час складаюць новыя спісы дзяцей, якія цяпер на часова акупаванай тэрыторыі Украіны, у прыватнасці ў Данецкай і Луганскай вобласцях, і будуць праз тэрыторыю Беларусі вывезеныя ў РФ. Паводле звестак украінскага праекту «Дзеці вайны» з пачатку паўнамаштабнага ўварвання з тэрыторыі Украіны дэпартавалі ці вымушана перамясцілі не менш за 19,5 тысячаў дзяцей. У Беларусі няма чужых дзяцей. Пра гэта заявіў Александр Лукашэнка падчас дабрачыннага свята ў Палацы Рэспублікі. Паводле прэс-службы дыктатара ў залі, акрамя маленькіх беларусаў, прысутнічалі дзеці з Донбасу, Латвіі і Палістыны. Мы видзім, што творыцца в разных уголках нашей планеты. И мы делаем все для того, чтобы те детишки, которые сегодня не имеют такой возможности собраться в красивом зале и поговорить со своим президентом, приезжали к нам. США выделить Украине еще 250 миллионов долларов. Это апошний пакет войсковой допомоги от Вашингтона у гэтым годе. У пакету выйдуць кампаненты сістэмы супрацьтанкавай абароны, супрацьтанкавыя комплексы «Джэвелін», больш за 15 мільёнаў патронаў для стралковай зброі, медычнае і дапаможнае абсталяванне і гэтак далей. Раней у Белым доме заяўлялі, што пасля адпраўкі гэтага пакету сродкі для падтрымання Украіны будуць вычарпаныя. Новае фінансаванне павінен ухваліць Кангрэс США. У Якутіі пасажырскі самалёт прызямліўся на бераг замёрзлай ракі замест узлётна-пасадачнай паласы. Росавіяцыя пачала правяранне з гэтай нагоды. На борце былі 34 асобы, у тым ліку двое дзяцей. Іх эвакуявалі і размясцілі на аэравакзале. Абышлося без пацярпелых. Прычыну незвычайнай пасадкі была памылка экіпажу ў пілатаванні. Замест касмічных тэхналогій у бульбасховішча. Грошы, прызначаныя на навуковыя даследаванні, чыноўнікі перанакіравалі на пабудову складу. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Раман Галоўчынка. Гэтак Міністэрства фінансаў павінна вылучыць больш за 2 мільёны рублёў на бульбасховішча на Талачынскім кансервавым заводзе. Гэтыя грошы раней прызначаліся на праекты Нацыянальнай акадэміі навук. Сярод іх правядзенне сацапытанняў і вытворчасць прадуктаў, а таксама стварэнне беларускай касмічнай сістэмы дыстанцыйнага зандавання зямлі. У Гомлі затрымалі сям'ю з 4 чалавек, іх абвінавачваюць у здрадзе дзяржаве. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Цяпер сям'я ўтрымліваецца ў гомельскім СІЗА номер 3. Паводле праваабаронцаў, гэта працаўнік будоўлі Васіль Прохараў, ягоная жонка Ларыса, а таксама іхныя дзеці Анастасія і Павел. Усім ім пагражае ад 7 до 15 гадоў зняволення. У Мёрах за экстремізм судзілі мясцовага кіраўніка ЖКГ Ігара Войтава. На ягонай старонцы ў аднакласніках знайшлі рэпосты ролікаў Белсату. Войтаў на працэс не з'явіўся. Суддзя прызначыла яму штраф памерам 925 беларускіх рублёў. У Мінску ў выніку ДТЗ перакуліўся цяжкавік. Аварыя здарылася на адным са сталічных скрыжыванняў. Паводле папярэдняй інфармацыі, у ДТЗ вінаваты кіроўца цяжкавіка. Ён не саступіў дарогі сустрэчнаму аўтамабілю «Аудзі» і сутыкнуўся з ім. У выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў. Па факце здарэння праводзіцца правяранне. У Палацы незалежнасці прайшоў навагодні бал для моладзі. У ім узялі ўдзел больш за 330 навучэнцаў ВНУ, каледжаў і кадэцкіх вучэльняў, якія праявілі сябе ў вучобе, спорце, навуковых і творчых конкурсах. Сёлета Лукашэнка танцаваў разам з 25-гадовай Уладленай Зайцавай. Дзяўчына – фіналістка конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь-2021». «Міс Беларусь-2018», а цяпер дэпутатку Марыю Васілевіч паставілі ў пару да старшыні ЦВК Ігара Карпінкі. У США адлічваюць дні да новага года. На Таймс-сквер прывезлі вядомыя лічбы 2024 вышынёй 7 футаў. Неўзабаве іх усталююць на адным з будынкаў. У навагоднюю ноч надпіс падсвеціць. Паглядзець на гэта штогод прыходзіць сотні тысяч амерыканцаў. 3, 2, 1, Happy New Year! Happy 2024! На гэтым я з вамі развітваюся. Заахвочваю ставіць лайкі, каментаваць ды дзяліцца нашым выданнем. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.